Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Пімена Панчанку. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Прадстаўце, калі ласка, нашага сённяшняга гістарычнага госця. Это народны паэт Беларусі, чалавек, які выпусціў дзесьці каля 30 паэтычных зборнікаў і які ўвайшоў у гісторыю як рэдактар некалькіх беларускіх часопісаў, такіх як «Нёман», «Маладосць», які апублікаваў першыя творы Васіля Быкава і які рабіў рэпартажы з перадавой у час Другой сусветнай вайны. І гэты чалавек, ён з'яўляецца адным з такіх сімвалаў вось той Беларусі, якая змагалася з ворагам, і той Беларусі, якая адбудоўвала сваё жыццё у другой палове 20 стагоддзя. Дзе адбывалася яго асобаснае і літаратурнае сталенне? Ён нарадзіўся ў горадзе Рэвель, гэта сучасны Талін. Ён быў сялянскай сям'і, якая пераехала з Бягомля, сучасная Віцебская вобласць, Докшыцкі раён, пераехала ў Талін. Там яны імкнуліся знайсці лепшае жыццё, аднак ішла Першая сусветная вайна. Ён нарадзіўся 23 жніўня 1917 года. У выніку тых ваенных падзеяў, у выніку рэвалюцыяў, сям'я не засталася ў Эстоніі і пераехала назад у Бягомль. Таму фактычна вось ягонае сталенне адбылося ўжо ў Бягомлі. Ён там да 16 год жыў, а пазней ягоныя бацькі і ён разам з імі пераехалі ў Бабруйск. У Бабруйску вось ён скончыў школу, ён пайшоў на працу, працаваў на розных прадпрыемствах і там жа захапіўся працай настаўніка. Хацеў стаць вось настаўнікам і ў пэўны час настаўнічаў на Бабруйшчыне. Там ён напісаў свае першыя творы. Рэдактарская і творчая дзейнасць Пімена Панчанкі. Першы ягоны літаратурны зборнік пад назвай «Упэўненасць» выйшаў у трагічным 1938 годзе. Пазней ён гэта ўсё перасэнсоўваў, таму што 38 год, Пімену Панчанку на той момант 21 год, і ён разумее, што сітуацыя ў краіне вельмі трагічная, адбываюцца рэпрэсіі, адбываецца вось калектывізацыя, гэта завяршаецца калектывізацыя. І разам з тым, як ён пісаў пазней, пра той момант ён абсалютна верыў, што гэты лад, ён такі прагрэсіўны, што ён лад добры. Таму з першы зборнік «Упэўненасць» ён з аднаго боку лірычны такі, а з іншага там ёсць шэраг вершаў, якія ухваляюць той лад і той спосаб жыцця, які тады быў. Пазней ён пераглядзеў свае погляды. У час вайны ён быў карэспандэнтам шэрагу выданняў і рабіў рэпартажы з лініі фронту. Ён быў чалавекам, які пісаў вершы, і вершы яго былі выбуховыя. Настолькі вялікую энергію укладваў у гэтыя вершы, што яны перамянялі ўвесь настрой, як на той момант казалі. Пасля вайны ён быў рэдактарам. Асабліва я хацеў бы зазначыць часопіс «Маладосць», таму што перад гэтым ён быў рэдактарам «Нёмана», называлася «Савецкая айчына», а пасля «Нёман». Але ў «Маладосці» ён у 1965 годзе публікуе аповесць Васіля Быкава «Мёртвым не баліць». І вось пасля гэтай публікацыі яго звальняюць з працы. І ён сустракаецца з сакратаром па ідэалогіі, сакратаром ЦК КПБ і кажа: «Я не проста не шкадую, а я лічу, што, можа быць, гэта самае лепшае, што я зрабіў у сваім жыцці, апублікаваўшы гэтую аповесць». Нагледзячы на гэта, яго працягваюць публікаваць, і ў 1973 годзе ён атрымлівае ганаровае званне народнага паэта БССР. Як гэты майстар слова спрабаваў пераасэнсоўваць перыпетыі савецкай гісторыі і паўставаў супраць яе сістэмы? У першую чаргу пра яго ўспамінаюць, што ён быў чалавекам прынцыповым. Пасля таго, як ён апублікаваў аповесць Васіля Быкава, і не толькі адну, яшчэ публікаваў Караткевіча, напрыклад. Ён публікаваў тых пісьменнікаў, якія не ўваходзілі ў савецкі такі канон сацыялізму. Ён быў чалавекам прынцыповым, і, як пра яго ўспаміналі ягоныя калегі, ён быў рэзкім. Ён мог проста выказацца, успыліць, праявіць эмоцыю проста на пасяджэнні.
І ён сказаў, што калі гэта неправда, то мы павінны пісаць, што гэта неправда. Калі гэта праўда, то мы павінны пісаць, што гэта праўда і адстойваць гэту. З дробнай хлуснёй не мірыцца, з буйнай хлуснёй ваяваць. Вось гэта быў ягоны прынцып. Ён гэта адстойваў усё сваё жыццё, нягледзячы на тое, што былі пагрозы і для кар'еры і гэтак далей. І плюс ён падтрымліваў тых людзей, якія, на яго думку, адстойвалі прынцыпы праўды і справядлівасці. Творы Пімена Панчанкі, якія б вы аднеслі да залатога фонду беларускай літаратуры? У першую чаргу гэта творы, прысвечаныя роднай мове. Таму што 70-е гады, 80-е гады гэта перыяд русіфікацыі. Ён піша пра родную мову, вельмі такія прачулыя вершы такія. Плачу я ці пяю, ці размаўляю з матуляю, мову маю, песню маю я да грудзей прытульваю. Вось гэты цыкл, прысвечаны роднай мове, ён настолькі моцны, настолькі прачулы, што я бы рэкамендаваў усім яго прачытаць. Цікавыя факты з біяграфіі нашага героя. Ён пэўны час жыў у Іране 2 гады, з 1944 до 1946 году. І ён стварыў такі іранскі дзённік. Гэта паэтычны беларускі іранскі дзённік. Можа быць, найлепшыя ўзоры такой беларускай і разам з тым вось усходняй паэзіі. Ён быў у савецкай вось такой ваенна-дыпламатычнай місіі. Ён разумеў вось гэтае заканчэнне другой сусветнай вайны, усе гэтыя перыпетыі, але ён, можа быць, найбольш праявіў любоў сваю да Беларусі менавіта там, у Іране, як успаміналі ягоныя унукі, ён любіў глядзець на збожжа. Яго пыталіся, як нараджаюцца вашы вершы. І ён казаў, што вот калі я быў у Іране, я думаў пра беларускае поле жытняе. І калі ён вярнуўся сюды ў Беларусь, перад тым, як пачаць пісаць свае найбуйнейшыя вершы, паэма гневу і сораму, дзе ён казаў, што пакаяцца трэба многім, хто хваліў савецкі лад. Пра яго казалі, ён выходзіў і глядзеў на жытнае поле. Доўга, мог некалькі гадзін, і пасля гэтага пачынаў пісаць. Кажуць, мова мая аджывае, век свой ціхі, ёй знікнуць пара, для мяне ж яна вечна жывая, як раса, як сляза, як зара. Радкі Пімена Панчанкі. У пачатку 90-х ён даслаў свайму суседу новыя вершы са словамі: «Хочаш, друкуй, хочаш, бракуй». Я ўяўляю сябе такім суседам. Друкую і думаю, што сапраўдная паэзія шукае і знаходзіць свабодных. Паслухайце. А страціць годнасць невыносна. Які б ні быў там дабрадзей, глядзіце знізу ўверх на сосны, на воблакі, не на людзей. А калі вас уздыме слава, аб гэтым думайце радзей. Глядзіце зверху ўніз, на травы ці на ваду, не на людзей.